Дзень добры, панове! Для тых, хто не глядзеў мінулую праграму, я, панове, нагадаю, што знаходзімся мы ўсё яшчэ ў старажытным горадзе Лагойску. А стаю я зараз, панове, на вельмі колішнім месцы, на гары, якая ў народзе завецца Паненскай гарою. Пра гэтую гару, панове, столькі легенд ходзіць, столькі паданняў. Яе нават апісаў у адным са сваіх твораў наш класік Дунін Марцінкевіч. І вось адна з версій, чаму гэта гара завецца Паненскай, гэта тое, што калісьці тут жыў князь, які аднойчы пайшоў на паляванне, і тут вот стаміўся, недзе на гары прысеў, ды і заснуў пад дубком. І прыснілася яму тут Паненка, прыгожая! І ён пазней хадзіў сюды на гэтую гару заўсёды і думаў пра яе. Аднойчы прыйшоў, і тут яе сустрэў. Яны пакахалі адзін аднаго, пажаніліся і жылі ўсё жыццё вельмі-вельмі шчасліва. Тут і па сённяшняй сцежка сюды не зарастае. Прыходзяць хлапцы сустрэць сваю Паненку. Але вось зараз зіма, панове, і думаю, што зараз хлопцы паненак сваіх шукаюць па клубах, на дыскатэках, ну а пасля ўжо разам прыходзяць на гэтую гару, каб палюбавацца адсюль вось мясцовымі краявідамі. Вось памятаце, панове, я вам расказваў, што ў 16 стагоддзі Лагойск цалкам стаў уласнасцю Васіля Тышкевіча. Ну, як яго звалі яшчэ такі Васіль Тышка. Ну, дык вось гэты Васіль Тышкевіч, панове, атрымаўшы Лагойск, ён тут узяўся за гаспадарку добра. Ён аднавіў замак Лагойскі, разбураны крымскімі татарамі. А яшчэ вось гэты Васіль Тышкевіч, панове, ён вельмі добра рухаўся па кар'ернай лесвіцы. Ён у 1569 годзе стаў смаленскім ваяводай і ў тым жа годзе за верную добрую службу айчыне ад самого караля Жыгімонта Аўгуста атрымлівае тытул графа, граф Тышкевіч. А такі тытул, паважаныя, у нас тады мелі лічаныя асобы, гэта была рэдкасць колісь тут. І вось таго часу Лагойску становіцца графства. Вось калі граф Васіль Тышкевіч адчуў, што вось па грэшнай гэтай зямельцы мала засталося хадзіць, калі ён састараўся, то ён склаў тэстамент. І вось у тэстаменце Лагойск, значыцца, ён завяшчаў свайму старэйшаму сыну Юрыю. Ну і ў тэстаменце Васіль пазначыў, што Лагойск да дзеўкі не мае права пераходзіць, а перадаецца толькі па мужчынскай лініі графоў Тышкевічаў. Наш Иван, лес под ровой по бурьяну, ой да-да, ой да-да.
молодица, а на возе молодицы, ой да-да, ой да-да. Як почав цілувати, по червонцю видавать, ой да-да, ой да-да. Як почав цілувати, по червонцю видавать, ой да-да, ой да-да. За последний год червонца купил хустку своей жонце, ой да-да, ой да-да. А та жонка завязала, шесть соседу подказала, ой да-да, ой да-да. А та жонка завязала, шесть соседу подказала, ой да-да, ой да-да. Ой, показала. Шейку мою сподобала, ой да-да, ой да-да. Ой, ваші слова, болить мені голова, ой да-да, ой да-да. Пасля вось Юрія тут уладарыў ягоны старэйшы сын Александр. Ну, так перадавалася з роду в род. Значыцца, ну, а вось росквіту свайго вось Лагойск дасягнуў на самым пачатку 19 стагоддзя, паважаны. Калі тут у 1801 годзе пачаў уладарыць такі граф Пій Тышкевіч. Чалавек, панове, быў унікальнейшы. Ён пражыў 102 гады. І гэтае сваё жыццё, гэтыя гады, ён паклаў ось не на балі, не на паляванні розныя. Ну, канешне, без гэтага, самі разумееце, справа ж такая. Ну, карацей, ён сваё жыццё паклаў на вывучэнне роднага краю. Вось так вось. Ён займаўся, ён збіраў розныя старажытнасці. І вось у 100 гадоў узросце ён быў абраны ганаровым членам Віленскай археалагічнай камісіі. І вось у гэтай справе па збіранню розных старажытнасцей, вось старых кніг, рукапісаў, карцін, яму дапамагалі і ягоная жонка, і ягоныя дзеці. І можна сказаць, што вось гэтая сям'я ў Лагойску, яна стала для вытокаў беларускага краязнаўства.